Дорогие суродичи Беларуси, ад імя Рады Беларускай Народнай Рэспублікі віншую кожнага з вас у Беларусі і дзе бы вы не знаходзіліся ў свеце з нашым вялікім нацыянальным святам. Незалежнасць абвесцілі продкі ўсіх нас перад тым, як акупанты пачалі дэнацыяналізаваць наш народ. У 2019 годзе мы ўсе перажылі вялікае шчасце, бачачы мора бел-чырвоных белых сцягоў на вуліцах Вільні падчас пахавання Кастуся Каліноўскага і ягоных паплечнікаў змагароў. Усім вам, хто спрычыніўся да гэтага слаўнага дня, хочу сёння яшчэ раз падзякаваць з глыбіні душы. Ганарылася я вамі, як ніколі. Тады пераканалася, што мы пераможам. На жаль, пасля радасці прыйшлося перажыць вялікую трывогу, калі Пуцін намагаўся захапіць наш край. Дай Божа, каб гэта ўсё толькі было страшным кашмарам, які мы мусілі перажыць, каб усведаміць сабе вартасць для кожнага з нас незалежнасці нашай дзяржавы. Пакуль што бальшыня з нас супакоілася. Усё ж цяжка верыць, што чалавек, якога народ называе сваім прэзідэнтам, зможа стацца ягоным найбольшым здраднікам. Хочацца думаць, што людзі нашыя, а менавіта нашая моладзь, адчула, што незалежнасць вартая таго, каб мы яе баранілі ўсе, кожны як можа, шчыльнымі радамі. Памятайце, што нас будуць паважаць у свеце і з намі лічыцца толькі калі нашая дзяржава зойме пачэснае месца ў сям'і вольных народаў свету. Дык трымайцеся, мае дарагія суродзічы. Жыве Беларусь!